Яго будуць судзіць жанчыны. Хто тыя суддзі, якія вырашаць лёс Лукашэнкі? Міліцыя супраць вясны. У Гомелі затрымалі за беларускія песні. Гавары па-руску, то нападуць. Шокавыя заявы беларускай прапаганды пра ўкраінскую мову. Чым зыбіцкая 95-го года нагадвае сучасную Беларусь? Як беларусы ратуюцца ад нашэсця кляшчоў? Добры дзень! У нас на канале навіны па-беларуску пра Беларусь. Пачынаем. Стала вядома, хто будзе разглядаць сітуацыю ў Беларусі ў міжнародным крымінальным судзе. У склад палаты папярэдняга разгляду ўвайшлі 3 суддзі, і ўсе жанчыны. Сярод іх румынка Юлія Матак, былая суддзя Канстытуцыйнага суда Румыніі, Рэне Алапіні Гансу з Беніна, другая віцэ-прэзідэнтка суда, якая працавала ў Афрыканскай камісіі па правах чалавека, і Сакора Флорес Леера з Мексікі, кар'ерная дыпламатка, якая ўдзельнічала ў стварэнні міжнароднага крымінальнага суду. Расследаванне датычыцца магчымых злачынстваў супраць чалавечнасці, у тым ліку прымусовай дэпартацыі беларусаў у пераследу апанента ўлады. Яно пачата па запыце Літвы, бо частка гэтых злачынстваў, паводле пракуратуры, мела трансгранічны характар і закранала яе тэрыторыю. Гэта толькі першы этап, але менавіта ён вызначыць, ці пойдзе справа далей і ці з'явяцца канкрэтныя абвінавачванні. І выглядае так, што для Лукашэнкі ўсё гэта можа скончыцца дрэнна. У год жанчыны Лукашэнку будуць судзіць жанчыны. Так пракаментаваў гэту навіну кіраўнік НАУ Павел Латушка на мітынгу з нагоды Дня волі ў Варшаве, які прайшоў у суботу 28 сакавіка. Сама акцыя пачалася на плошчы 3 крыжоў на прыступках касцёла святого Александра. Там першым прамаўляў душпастыр беларусаў-каталікоў ксёндз Вячеслаў Барок. Маю гонор звярнуцца да вас, беларусаў вольных, але таксама звяртаюся і да тых беларусаў, якія сядзяць у сваіх афіцэрскіх кабінетах у Мінску і вельмі пільна сочуць за ўсім тым, што тут дзеецца, што тут адбываецца, а пасля таксама аналізуюць усё пачутае. Лепш цярпець і нават быць забітым, але пазастацца вольным, чым жыць сытым рабом у ногах акупанта з усходу ці куратара-спонсара з захаду. Потым удзельнікі прайшлі шэсцем да замкавай плошчы, пра што мы распавядалі ў мінулым выпуску. На замкавай плошчы адбыўся мітынг, дзе выступілі беларускія і польскія палітыкі і грамадскія дзеячы. Адным з такіх быў Адам Міхнік, журналіст і былы палітвязень. Вячеслаў Сіўчык нагадаў удзельнікам, што адраджэнне публічнае святкавання Дня волі ў Мінску пачалося з акцыі, якую правёў мастак Алесь Пушкін у 1989 годзе. У 2023 годзе мастака рэжым Лукашэнкі забіў у турме. Эта банда забила Олеся Пушкина. Яны думают, что так яны забьют весь белорусский народ. Скажем разом. Герою Беларуси Олесю Пушкину тройчы! Слава! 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 Завяршылася святкаванне канцэртам каля сцен каралеўскага палаца, на якім выступілі вольны хор, гурт Шума і Кацярына Ваданосава. НДА будуць зноў працаваць, рок-гурты стануць ладзіць гастролі, іх не будуць за гэта саджаць. А вось у Беларусі зараз нельга святкаваць не тое, што Дзень волі, але і народныя святы. У Гомлі сілавікі ўварваліся ў рэстаран і затрымалі людзей, якія проста святкавалі гуканне вясны, традыцыйнае народнае свята. Сярод удзельнікаў былі дзясяткі чалавек, у тым ліку дзеці. Усё адбывалася ў закрытым двары, без палітыкі і без публічных акцый. Пасля затрыманняў пачаліся суды проста ў будынках раўсаў. Адзін чалавек ужо атрымаў 15 сутак, астатнім даюць вялікія штрафы, ад 100 базавых. Выглядае гэта як чарговы абсурд. За беларускія традыцыі арышты і штрафы. Затое расейскія фанаты з фаерамі ў цэнтры Гомля нікога асабліва не хвалююць. Выглядае на тое, што Расія цалкам акупавала Беларусь. Прычым рукамі нібыта беларускіх міліцыянтаў, у якіх ж беларуска толькі надпісы на службовых аўто.
Тым часам прапагандыст Лукашэнкі Яўген Пуставы знайшоў прычыну нападу Расіі на Украіну. Аказваецца, ва ўсім вінаватая украінская мова. Клятву прэзідэнт вымавіў на беларускай мове, а выступаў на рускай. Вось ён моўны баланс, а то мы бачылі, да чаго мова Кіеў давяла. І галоўнае гэта адлюстраванне волі народа. У нас самыя важныя рашэнні прымаюцца з дапамогай агульнадзяржаўнага дыялогу, рэферэндумаў. Грамадзянская згода прыярытэт палітыкі Лукашэнка. Актуальныя тыя залатыя словы не з правымі, не з левымі, а з беларускім народам. Атрымліваецца, цяпер усе суседзі Расіі павінны гаварыць па-расейску, а то нападуць, і такая ерась гучыць на дзяржаўным тэлебачанні. Маўляў, каб не было вайны, трэба прагнуцца пад расейскую мову. Дажыліся. У Пружанскім раёне Берасцейскай вобласці адбыўся буйны пажар. Агонь знішчыў некалькі нежылых дамоў і гаспадарчых пабудоў. Пра гэта паведамілі ў міністэрстве па надзвычайных становішчах. Няшчасце адбылося днём 28 сакавіка ў вёсцы Баяры. Калі ратавальнікі прыбылі на месца, ужо гарэлі адразу некалькі нежылых дамоў і гаспадарчых пабудоў. Пажар удалося ліквідаваць, пацярпелых няма. Паводле аператыўнай інфармацыі, агонь знішчыў 6 нежылых дамоў і 12 гаспадарчых пабудоў. Прычына ўзгарання пакуль высвятляецца. У Пружанах ды іншых гарадах прыкарытнікі Лукашэнкі адчынілі крамы сеткі 7 пятніц. Народ іх ужо трапна абазваў 7 п'яніц, бо гандлюючы алкагольнымі напоямі. А вось ідэолагам пара стварыць у Беларусі 7 субот, каб цэлы тыдзень людзі працавалі дарма. Бо суботнікі зараз праводзяцца ледь не кожную суботу. Улічваючы тое, што прапагандысты паказваюць вялікае задавальненне і ахвоту, з якімі людзі выходзяць на дармавую працу, хутка яны сапраўды зробяць 7 суботнікаў на тыдзень. Але самі ж прапагандысты і развеялі свой жа міф. Субботник? А что это такое? Вечеринка, что ли? Трудиться будем бесплатно, в пользу революции. Значыць, не так усё і добраахвотна ў іх, як яны імкнуцца паказаць. Беларусь накрыла нашэсце кляшчоў. Людзі масава скардзяцца, што іх стала ў разы больш. Пішуць, што знаходзяць нават у горадзе, а пасля звычайнай прагулкі здымаюць сябе дзясяткамі. Вясна толькі пачалася, а ўжо як мінімум непрыемна, а для многіх і небяспечна. 5 хвілін у полі, і клешч ужо на назе. Таму цяпер усім, ад рыбакоў да тых, хто проста выйшаў у парк, трэба быць вельмі уважлівымі. Некаторыя ўжо прыдумляюць свае лайфхакі. Замотал скотч на ноги, и все соседи считают меня гением. После того, как мы намотали скотч, его отрываем, и теперь вы спокойненько можете идти в лес, не бояться никаких клещей. Медыкі ж нагадваюць, з пацяпленнем кляшчы актывізуюцца і выходзяць на паляванне. У Мазыры спецыялісты правяраюць паркі і скверы. У ахоўных касцюмах праводзяць тканінай па траве і клумбах, каб выявіць небяспеку. Пакуль іх не знаходзяць, але гэта нічога не гарантуе. Кляшчоў могуць прыносіць птушкі і грызуны. Если все-таки укус уже произошел, обязательно нужно обратиться в учреждение здравоохранения, обязательно не пренебрегать химиопрофилактикой, то есть прием профилактических антибиотиков, который будет назначен лечащим врачом. З вясной актывізаваліся не толькі васьміногія крывапійцы, але і двухногія. Ужо каторы дзень яны рыхтуюцца да разгону пратэстаў. Гледзячы на здымкі, разганяць збіраюцца жорстка. Але, магчыма, змена ўлады адбудзецца зараз не праз пратэсты. Як думаеце? Калі вам бяспечна, напішыце ў каментарах. Тым часам у тыктоку з'явілася інфармацыя пра іншых крывапійцаў, вампіраў. Ды не дзе-небудзь, а ў самой сталіцы. Это Гарри Поттер, а за мной улица Зыбицкая, самое тусовочное место Минска. Настолько тусовочное, что здесь бухал даже Хагрид. И это не притянуто за уши. Наткнулись на пару сумасшедших троллей на польской границе, и в Минске пивной с вампиром малость повздорил. В Минске с вампирами. Зыбицкая того времени, а события этой части разворачиваются в 95 году, идеально подходило для подобной встречи. В принципе, сейчас она тоже отлично подходит для встречи с вампиром. І не толькі на Зыбіцкай жывуць вампіры. Галоўны вампір жыве ў іншым месцы сталіцы. І вось ужо 4-й дзясятак п'е кроў свайго народа. На сёння ў нас усе навіны. Добрай вам нядзелі. Дзякуй за лайкі і каментары. Это вельмі важна для нас. Калі для вас это бяспечна, стаўце падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа. Да сустрэчы.